Мроі – тое, што створана фантазіяй, мары і латуценні. Перакладаецца на рускую мову як грёзы. Мроі – гэта не проста вобразы ў свядомасці, а цэлы свет, дзе магчыма ўсё. У мроях мы можам быць кім заўгодна, падарожнічаць і перажываць неверагодныя прыгоды. Як пісаў Васіль Быкаў, усе яго памкненні, думкі і мроі належалі Беларусі. Часта мроі асацыююцца са спакоем і адзінотай. Калі чалавек адключаецца ад клопатаў, гэта час марыць пра будучыню, будаваць планы. Але мары могуць быць і люстэркам нашай душы. Яны паказваюць нашы страхі, і тое, чаго нам не хапае. У літаратуры мроі служаць крыніцай натхнення, дазваляюць выходзіць за межы рэальнасці. Такім чынам, мрой – гэта важная частка чалавечага вопыту, якая дапамагае нам асэнсоўваць свет і знаходзіць сябе. Шануйце беларускую мову!